Вітаю сябры, гэта YouTube-канал Еўрарадыё, мяне завуць Маша Калеснікава, а моя сённяшняя госця, гендерная даследчыца, пісьменніца, вядоўца YouTube-канала «Обычное утро» Марына Ментусова. Вітаю, Марына. Вітаю, дзякуй за запрашэнне. Дарэчы, цікава атрымалася, так? Мы даўно дамовіліся пра тое, што будзем размаўляць пра сексізм у беларускай эміграцыі, а тут учора у вашым эфіры разгарнулася такая драма, дзе ваш сувядоўца Константин Каверын, стукаючы кулаком па столе, крычучы, ужываючы нецэнзурную лексіку, выказваў сваё меркаванне, як мусіць паводзіць сябе мужчына на адказнай пасадзе. І мне вось падаецца, што ўся гэтая гісторыя... Гэта не прагрэў, паважаных гледачы, гэта не быў прагрэў да гэтага этэру. Так, але гэтая ўся гісторыя, гэта ж акурат пра сексізм і пра сексізм у беларускай эміграцыі. Так, гэта так, 100%, што гэта сексізм. Ну і Косця ведае гэта пра сябе, і шмат мужчын, якія ведаюць гэта пра сябе, шмат мужчын, якія нават не ўяўляюць, што гэта якая-то вялікая праблема, якая існуе ў нашым грамадстве. Ну, вось, мая праца ў тым ліку ў тым, щоб данасіць гэта з этэру ў этэр, з кніжкі ў кніжку, з поста ў пост, што гэта праблема. Яна існуе, яна ўплывае на наша грамадства не толькі на жанчыну, але ж на мужчын і на нашу будучыню. Давайте патлумачым, чаму мужчына можа плакаць і чаму гэта нармальна? Я пачала з канца, таму што мужчыны ў Беларусі жывуць на 10 лет менш жанчын, і гэта ў тым ліку таму, што вось гэтыя гендерныя стэрэатыпы, мужчына павінен быць сильным, ён усё, вось ніякіх слёз, ніякай слабасці. Што баба? Вось, так, пойдзеш да псіхолога, ты нармальны, ці ты хворы нейкі, і вось з табой нешта не так, ты будзеш, возьмеш гэты, як гэта дэкрэтныя, адпачынак па доглядзе за дзецям. Так, ну ты нейкі там мямля, трапка, хто ты там, ты не мужчына ўвогуле. Вось, і гэта вялікая праблема, таму што калі мужчыны не у тым ліку не разумеюць, што слёзы гэта норма, эмацыйнасць гэта норма, так вось наш арганізм, он збаўляецца ад картызолу, ад стрэсу, гэта вельмі важны такі працэс. Калі мужчыны не ходзяць да псіхатэрапеўтаў, да лекараў, у тым ліку, вось калі ў іх нешта здарылася, вось калі там рука адвалілася, тады можна пайсці. Тады ты сапраўдны мужик, вось, а да гэтага не, дагэтуль нельга. І вось такія забароненыя эмоцыі, забароненыя вось паходы да тэрапеўтаў, да лекараў, гэта ўсё ўплывае на тое, вот на тую статыстыку жудасную, якая існуе, і не толькі пра такую ранішнюю смертнасць мужчынаў, але і пра вось суіцыды, якія ў нашым рэгіёне вельмі шматлікія, і ў тым ліку у мужчынаў больш яны, чым у жанчын, таму што ну вось гэта вялікая такая адказнасць за ўсё. Ты павінен усё аплочваць і ўсё таскаць на сябе, і эмацыйна ўсё у сябе хаваць. І гэта, ну, гэта дрэнна ўплывае на іх. Жанчынам таксама гэтыя стэрэатыпы перашкоджваюць і мешаюць жыць, і зарабляць грошы, і знаходзіцца у нейкай бяспецы, але ж мужчынам таксама. І калі я вяду нейкія лекцыі, я заўсёды кажу, што гендерныя стэрэатыпы, яны негатыўна ўплываюць на жыццё і лёс не толькі жанчыну, але і ж мужчын таксама. Толькі вельмі багатыя мужчыны, такія вось каралі вось гэтых джунгляў, яны бенефіцыары гэтага патрыархату. Але ж большая частка мужчынаў, вось нельга казаць, што мужчына з беднай сям'і, які вось зараз знаходзіцца ў беларускай арміі, вось калі ён 18 гадоў, ён гэта павіннасць яго, што ён нейкі ад патрыархату шмат прывілеяў, якія у яго ёсць. Не, на яго патрыархат таксама ўплывае негатыўна. А вось нешматлікія мужчыны, у якіх ёсць шмат рэсурсаў, яны на гэтым патрыархаце зарабляюць. Вось так. Ну вось, дарэчы, сапраўды патрыархат шкодзіць мужчынам не толькі маральна, але і фізічна. І цікава, ну і на працягласць жыцця ён таксама ўплывае. І чаму, як бы, гэта не хочуць разумець і не хочуць чуць? Я лічу, гэта толькі маё меркаванне, што гэта звязана з тым, што ў нас вось гендерныя нейкія правы, фемінізм успрымаецца як, ну, такое нецэнзурная гэтая лексіка, так, як
нешта дрэннае, нешта, дзе жанчыны супраць мужчынаў, і жанчыны жадаюць адабраць прывілей мужчынскія. І калі мы неяк пытаемся вось распавесці пра тое, што гэта не жанчыны супраць мужчын, гэта жанчыны і мужчыны супраць гэтага патрыархату. Калі мы кажам, што ад гендернай роўнасці добра будзе ўсім і на працоўным месцы, і яны стануць больш такія не аднолькавыя для ўсіх, але з аднолькавымі правамі і магчымасцямі для ўсіх. Калі мы кажам пра бяспеку на працоўным месцы, так гэта ж не толькі для жанчын, для мужчыну таксама, таму што харасмент можа ўплываць і на мужчыну таксама. Калі мы кажам пра роўныя заробкі, мы не будзем гэтыя грошы ў мужчынаў забіраць. Мы кажам, што вось так, у нас існуе капіталізм зараз, так? І вось працадаўцы шмат зарабляюць на сваіх супрацоўніках. Гэта, праўда. І працадаўцы павінны павялічыць вось гэтую заробкі жанчынам, а не забраць іх у мужчынаў. Гэта уплывае толькі ў лепшае. Калі мы кажам пра тое, што дзяржава павінна стаць больш раўнапраўнай, так, для ўсіх, так гэта для ўсіх, не толькі для жанчынаў. Калі мы кажам, што гвалту павінна быць менш у краіне, так гэта для ўсіх. І для мужчынаў, і для жанчын, і для дзяцей. Таму што калі у дзяржаве няма ніякага законапраекту супраць хатняга гвалту, так гэта і на жанчын уплывае, і на мужчын, і на дзяцей. І калі мы кажам пра то, што гвалту павінна стаць менш, гэта для ўсіх будзе добра. І вось калі б наша грамадства так зразумела бы, што ад гэтага будзе лепш усім, каб яны пазбавіліся ад гэтых стэрэатыпаў аб самім канцэпце гендернай роўнасці, то я лічу, што мы б інакш пра гэта ўсё дыскутавалі, таму што зараз гэта спрэчкі на кожным кроку. І мы не можам дайсці да асноўных пытанняў, таму што дыскутуем пра фемінітывы нават заўсёды. Так, і тут же таксама атрымліваецца, што цэнтральныя фігуры беларускай пазіцыі гэта мужчыны у большасці, так, і якія, мякка кажучы, альбо ігнаруюць каштоўнасці еўрапейскія, так, альбо увогуле публічна кажуць, што гэта лайно, так. І я памятаю, як у 20-м годзе гучалі такія несмелыя галасы, маўляў, слухайце, окей, мы кажам пра палітыку, але якой будзе там наша будучая Беларусь, наша новая Беларусь, яна будзе з законам, вось менавіта пра прафілактыку хатняга гвалту, так, у нашай Беларусі будуць прайды, напрыклад, так, ці у нашай новай Беларусі з'явіцца забарона абортаў. Давайце пра гэта гаварыць. І тады ўсе адмахваліся і казалі, да што вы? Не час да гендернай роўнасці. А зараз па ўкраіне едуць танкі, і зноў не час да гендернай роўнасці. І ў выніку мы са сваімі валізкамі прыехалі сюды, валізкі рэчаў і валізкі нашых забабонаў, і мы, як гэта спыніць, як нам сфокусавацца, застыць і падумаць, што мы ж у Еўропе, і мы, еўрапейцы, ці еўрапейцы мы? Нашы стэрэатыпы таксама ў вымушанай міграцыі з намі зараз вось існуюць. Увесь час, не час да гендернай роўнасці, увесь час, не час да правоў жанчын. І, вось гэта наша такая праца, не аплочваем, казаць заўсёды пра то, не, зараз самы час для правоў жанчын, зараз самы час для правоў, не ведаю, дзяцей, ЛГБТК+. Для гэтага ўсяго заўсёды ёсць час. Таму што калі мы будзем вось казаць толькі пра нейкія ваенныя справы, так, толькі пра танкі, ніколі не будзе тады часу. Тады мы з вами звернемся ў Беларусь, якая будзе вось такой ваеннай хунтай, і вось будзем жыць па ваеннаму часу, па ваенным нейкім правілам. І, давайте паглядзім на гэтую, чым мы будзем адрознівацца ад лукашэнкаўскай хунты зараз тады. І вось гэта пра тое, пра што я на што прашу заўважаць, то, што прашу заўважаць і маіх калег мужчынаў по медыа, по разлічным шматлікім. А давайте паглядзім, як вы гаворыце, і чым ваша гаворка адлічаецца ад азаронка, напрыклад.
Вось ён ты ж самыя рэч кажа пра ЛГБТ, пра правы жанчынаў. Вось слова ў слова. Вам як з гэтым? Вы сябе як адчуваеце? Вось вы такімі хацеце. У чым адрозненне? Вы падмяніце Лукашэнку на Ціхановскую, так? Вось вы таксама кажаце, вы абразіце іншых людзей, якія вось на вас не пахожыя. Вы абразіце тых, хто нейк эмацыйна рэагіруе на нейкія такія складаныя моманты ў жыцці. Чым вы адрозніваецеся? Якую дэмакратыю мы з вами будзем будаваць у новай Беларусі? Ці будзе гэта нават новая Беларусь? Ці мы у старай Беларусі памяняем сцяг і ўсё? А як вы думаеце, беларусы ў 20-м годзе, выбіраючы Святлану Ціхановскую, яны проста галасавалі супраць Лукашэнкі? Альбо ўсё ж яны галасавалі, дапусцілі сабе такую думку, ну окей, няхай будзе ў нас прэзідэнтка жанчына. Мне падаецца, што былі розныя. Але ж вось сіла і Святланы Ціхановскай і трыумвірату, які вось адбыўся ў тым ліку ў тым, што яны неяк паспрабавалі, і на мой погляд, у них вось гэта атрымалася аб'яднаць усе гэтыя групы, і феміністак, і тых, хто кажа, не, я не феміністка, у тым ліку жанчынаў, якія выходзілі на маршы і казалі, не, мы не феміністкі, але ж мы жанчыны, якія вы за сваіх мужчынаў выходзяць. І тых мужчынаў, якія выходзілі на маршы, казалі, што яны за вольную Беларусь. Як-то гэта атрымалася, і ў гэтым вялікі цуд нейкі, на мой погляд. Існуюць па гэты час дагэтуль мужчыны, якія не вераць у то, што ў Беларусі можа быць прэзідэнтка жанчына, якія не могуць нават прызнесці прэзідэнтку, іх ламаецца. Вы маеце на ўвазе не той бок, не Лукашенко, які кажа, што дэмакратычны рух. Так. Ну, ёсць такі, яны існуюць, і яны існуюць у Беларусі, і я разумею, што гэта вельмі складана. Вось як вось калі вы памятаеце пра то, як мы якімі падлеткамі мы былі, якія медыа у нас былі, якія журналы, якія серыялы, кінастужкі, і вось усё гэта ўсё было шматлікія стэрэатыпы аб тым, якая павінна быць жанчына, якія павінны быць мужчыны, якія вось і ад колеру да працы мы з вами пабудованы на стэрэатыпах. І гэта вельмі складана ад гэтых стэрэатыпаў вось адначасова так зайсці. Ну гэта нават і немагчыма. І гэта патрабуе велізарнай працы, тваёй асаблівай працы, вось для таго, каб ад гэтага дайсці. І гэта не толькі там лекцыі, кніжкі, гэта нейкая рэфлексія, якая вельмі складаны такі працэс унутраны. Таму што калі нават ні дзяржаўнае тэлебачанне, ні меды, якія існуюць у краіне, дагэтуль не кажуць пра гендерную роўнасць, няма ніякай асветы на гэтую тэму. Вось неяк супярэчна гэтаму лічыць, што жанчына гэта такі ж роўны чалавек мужчыне, што ў нас канстытуцыя пад жанчыну, што ў нас можа быць жанчына-прэзідэнтка, гэта вялікая і складаная работа, гэта праца, у тым ліку праца вось такога розуму чалавечага. Таму я не магу злавацца на людзей, якія вось дагэтуль не лічаць, што ў Беларусі можа і павінна быць жанчына-прэзідэнтка. Гэта складана, але ж гэты шлях уже пачаўся. Ён пачаўся ў нас з 20-го году масава, і ён такі, на мой погляд, мы ўжо не спынімся. Так. Гэта добра. Так, нам прыйшоў данат, вялікі дзякуй, і ёсць пытанне да Марыны. Добрый дзень, якія гендерныя даследаванні правяла Марына, і дзе з імі можна азнаёміцца? Дзякуй і добрага дня. Дзякуй вялікі. Мае асноўныя даследаванні кранаюцца жанчын у тэхналогіях, Women in Tech. Я даследчыца вось у гэтым праекце. Свае першыя даследаванні я правяла кранальна жанчын у IT-сферы. Я вось намагалася даследаваць, чаму жанчыны ў Беларусі не пайшлі масава ў IT-сферу. Таму што Беларусь клікалі вось крэмніевай даліны Еўропы, неяк так. І вось IT была той сферай, у якой жанчыны маглі зарабляць вельмі добрыя грошы. Больш таго, яны маглі працаваць з дому.
То бок жанчыны з сельскай местнасці маглі працаваць і зарабляць грошы, а ў сельскай местнасці вы ведаеце, якія заробкі, ну там да такіх не капеек даходзіць, што смешна. І для жанчын, якія вось сола маці, якія вось воспитываюць, прабачце, выхоўваюць дзяцей самастойна, для іх гэта была вялікая магчымасць, чаму вось жанчыны ў Беларусі масава не пайшлі ў IT. І вось я даследавала гэтую тэму, і аказалася, што вось гэта вось наша тэма сённяшняй сустрэчы, асноўная праблема была ў стэрэатыпах, якія нават дашкольнага ўзросту і ў школе замацаваліся пра тое, што хто ў нас дзяўчынкі? Гуманітары. Гуманітары. Так, хлопчыкі, яны матэматыкі, тэхнары, так. Не жаночага розуму справы. І ці вы памятаеце, як выглядалі кабінеты по матэматыцы, вот, хіміі, фізікі? Там было ніводнай жанчыны, ніводнага женскага партрэту, ну, максімум Соф'і Кавалеўскай некай. Але і па літаратуры не было партрэтаў жанчын. Так, менавіта так. І гэта вялікая праблема, таму што даследаванні кажуць, што на дзяўчынак у школьным узросце вельмі ўплываюць ролевыя мадэлі. І для нас яны вельмі важныя, і мы, вось, калі не бачым сабе падобных у нейкай сферы галіне, нам вельмі складана вось неяк прадставіць, што ў нас ёсць нейкі кар'ерны накірунак, дзе мы можам дабіцца нейкіх поспехаў. Вось, і я гэта даследую. Зараз я апошні год раблю вялікае даследаванне сіндрому самазванкі. Таксама ў тэхнічнай галіне. Гэта вельмі важна, таму што жанчыны вельмі рэдка, як калі пачынаюць размову пра павелічэнне заробкаў ці кар'ерны ўзрост, яны вось такія стараюцца не адсвечваць у галіне тэхнічнай. Яны ёсць, іх становіцца ўсё больш і больш, але ж вось яны такія. Ну вось я тут і так непонятна, як тут апынулася, да, і таму вось я буду памаўківаць, нічога не казаць, і нават я размаўляла з жанчынамі, якія працуюць у Women Tech. Гэта, ну вось, напрыклад, нейкія такія аплікацыі по жаночаму здароўю, по менструальнаму цыклу. І калі жанчыны у жаночых тэхпраектах кажуць, што іх не слухаюць, і таму яны нічога не кажуць, то гэта же жах. Жудасна, што праекты для жанчын робяць мужчыны, слухаючы толькі сябе. І гэта, ну вось, я стараюся ў гэтым разабрацца, таму што, на мой погляд, жанчын павінна быць больш у IT. Таму што, ну, за гэтай галіной будучыня. І у AI-тэхналогіях таксама павінна быць больш жанчын. І я лічу, што ў беларусак, ну вось, ну такі шанец стаць зоркамі ў гэтай галіне, таму што, ну, у нас вельмі такі лёгкі доступ у гэтую галіну. І шматлікія беларускія кампаніі, якія таксама рэлацыраваліся у іншыя краіны, і ёсць лёгкі доступ. Вось гэты праект, у якім я раблю даследаванне Women Tech, гэта праект, які бескаштоўна спрабуе дапамагчы жанчынам беларускам, якія жадаюць паспрабаваць сабе ў IT-галіне. І гэта вельмі добры праект. Я раю ўсім жанчынам, калі вы лічыце, што ў вас можа атрымацца, і вам гэта галіна цікава, калі ласка, паглядзіце на гэты праект. Вось там, калі я не запамятавала, то застаецца адзін альбо 2 дні вось на падачу заяўкі ў новы вось гэты поток. Калі ласка, гэта вельмі круты праект. Класна. Так, Марына, у нас тут яшчэ пытанне. Дзякуй вялікі, што Еўрарадыё сістэматычна працуе над тэму гендернай няроўнасці. Гэта вельмі крута і важна, і вельмі цяжкая справа прасоўваць тэму, бо шмат людзей успрымаюць яе ў штыкі. Дарэчы, калі вось USAID згарнула свае праграмы, нам адразу прылятала, мол, вось Еўрарадыё за грошы рабілі свае гендерныя праграмы, а цяпер ужо... Не за грошы. Так, дзякуй за каментар. Яшчэ я бачыла каментар. Адносіцца да жанчын добра можна і без паняцця гендару і гендернай роўнасці. Паняцце гендару ўвогуле штучнае, правільны тэрмін пол, а для роляў у грамадстве дастаткова паняцце чалавек. Ну,
хочацца сказаць маў адказаць не гэта ж не так у ёй жа даследаванні якія вось вам паказваюць гэтую розніцу паміж полам і гендерам яны існуюць у інтэрнэту у адкрытым доступу калі ласка паглядзіце таму ну, гэта ўсё ж такі вельмі важна пол гэта біялагічны так вось жанчыны мужчыны а гендер гэта сацыяльны канструкт так чаму мы дзяўчынак ружовыя ленты абвязваем хлопцаў блакітнымі так. Чаму вось ёсць канкрэтныя даследаванні якія кажуць чаму так адбылося чаму вось жанчына у нас павінна вось занимацца нейкімі сацыяльнымі справамі а мужчына тэхнічнымі гэта не з палеаліту так адбылося так не было такога што мужчына ў пешчэры рабіў нейкі код не нават первыя айцішніцы былі жанчыны і гэта ж первы код там зрабіў ну гэта ўсё ёсць існуе і але ж паўтаруся што гэта вельмі складана у сваіх гэтыя когнітыўныя скажэнні ці я добра пераклала так. Яны існуюць у нас іх больш за 100 і у тым ліку гендерныя стэрэатыпы і вось то як мы ўспрымаем не ёсць толькі жанчыны і мужчыны гэта таксама когнітыўныя скажэнні таму што наш мозг шмат інфармацыі і наш мозг вось ён спрабуе зрабіць упрасціць нам жыццё вось гэта складана давай зробім што жанчыны і мужчыны вось чорны белы ёсць колер а іншых не існуе і гэта эвалюцыйна вельмі такая добрая справа рабіць нам жыццё прасцей але ж когнітыўныя скажэнні гэтыя яны шкодзяць нам успрымаць інфармацыю карэктна вось калі вы кажаце усе жанчыны вось ці усе мужчыны вось тут 100% когнітыўныя скажэнні вы можете вось загугліць што гэта такое якія існуюць когнітыўныя скажэнні гэта вельмі такая цікавая справа цікавае даследаванне і вельмі цікава сябе на іх заўсёды так тэставаць праверяць вось я заўсёды гэта раблю я таксама раблю шматлікія памылкі таксама магу вось у гэтыя когнітыўныя скажэнні пападаць але ж ну вось спрабуем як эвалюцыянаваць тут яшчэ такое пытанне як разумее спадарня роўныя правы з мужчынамі чаму жанчына гатовая што мужчына гатовы заплаціць за яе ў кафэ але не гатовая яна за яго заплаціць хто вам сказаў што жанчына не гатовая заплаціць за мужчыну сур'ёзна я таксама могу спакойна заплаціць няма пытанняў і за жанчыну магу плаціць але ж не прапануем адразу секс ці памацаць іх за дупу прабачце але ж ну у нас жа існуе такое у нашым грамадстве існуе такая канцэпцыя што вось хто жанчыну там вось пакарміў то тут яе і танцуе і ёсць жа гэта дагэтуль што і калі жанчына адказвае потым мужчыне пасля нейкага такого адмаўляе пасля такога ужыну нейкай там кавы то ён паскардзіцца на яе як ты тарэлачніца як там кажуць таму на мой погляд за такой з боку бяспекі я б заўсёды плаціла за сябе сама але ж ёсць такі жарт але ж ён на 10% жарт пра тое што гэта не за каву ты мой плаціш а гэта рэпарацыі за патрыархат ну то бок гэта такі налог на падаткі на патрыархат потому што ну мужчыны зарабляюць больш жанчын усе рэсурсы усе грошы ў руках мужчынаў паглядзіце вось на шматлікую статыстыку і сусветнага банку і вялікай кансалтынгавай чацвёркі вось яны кажуць што дагэтуль усе грошы у мужчынаў мужчыны зарабляюць у Беларусі ну амаль на 25% больш чым жанчыны не таму што мужчыны нейкія дрэнныя злыя вось гэта ўсё таму што так устроена патрыархальная гэтая сістэма таму што по разуменню некаторых працадаўцаў ну вось мужчына павінна там сям'ю карміць на каву вадзіць жанчын а жанчына што яна вось будзе дзіця хварэць будзе жанчына хварэць яна неяк не такая ценная супрацоўніца каштоўная супрацоўніца як мужчын таму за шматлікіх стэрэатыпаў жанчыны беднейшыя за мужчыну таму ну
Что вам каву жалко уже? Слухайте, давайте яшчэ ўсё ж пра наш сексізм у эміграцыі. Здаецца, колькі паўгода таму Наста Базар прадставіла свой даклад пра харасмент у эміграцыі. Канешне, там былі такія рэчы, якія ўражваюць. І мне падаецца, што сексізм у беларускай эміграцыі, у палітыкуме, у медыа, у НДА гэта таксама вельмі частая з'ява і тая з'ява, з якой мы сутыкаемся кожны дзень. Напрыклад, калі браць, што ўсе спікеры, большасць спікераў, так, нашых, якія вось да нас прыходзяць у эфір, гэта мужчыны, ці заважаеце вы, напрыклад, перадузятасць нейкую з іх боку да сябе? Вось я ведаю, што многія адзначалі інтэрв'ю нядаўнія апошнія з Пракоп'евым. Вось што з гэтым рабіць? Я не ведаю, што з гэтым рабіць. Можа, вам трэба паклікаць нейкіх супрацоўнікаў БАШ, беларускай гэтай Асацыяцыі журналістаў, таму што мае прапановы толькі вось вырабатываць нейкія такія агульныя правілы, і каб усе беларускія медыа пад імі распісаліся, таму што гэта вялікая праблема, і нават вось я па сабе магу вось так судзіць, што калі ў мяне ёсць зараз нейкая праца, яна не так шмат працы ў эміграцыі, і я за яе дзяжусь, таму што мне патрэбны грошы, я павінна карміць сваё дзіця. Гэта такая справа, вы ведаеце ўсё самі ў эміграцыі, у вас не вашая кватэра, вы павінны і плаціць, і карміць, і ўсё гэта. І калі нешта адбываецца на працоўным месцы, у мяне, на жаль, менш магчымасцяў зайсці. Вось так, адным днём хлопнуць дзверы. Вось у іншым жыцці, калі б на мяне нааралі ў этэры, я бы наарала і захлопнула бы дзвер, і я бы зайшла. Але ж зараз я не магу так зрабіць па шматлікім прычынам. Але ж у тым ліку, таму што гэтая праца, яна мне патрэбна зараз. І я не адзіная такая жанчына, якія могуць заставацца на працоўным месцы, дзе іх не цэняць, абражаюць, абясцэньваюць. Альбо харасяць, калі гэта розныя бываюць прычыны. І шматлікія жанчыны не могуць зайсці адным днём. Гэта вялікая праблема. І ў тым ліку, калі вось меды закрываюцца, скончваюцца кантракты альбо фінансаванне, гэта вялікая праблема, якая ўплывае на жыццё і псіхалагічны стан жанчын, і фізіялагічны таксама, таму што вы ведаеце, як стрэс уплывае на нас. І я пра сябе думаю, што я не ведаю, напрыклад, вось калі мы прадолжым у такім накірунку, колькі я вытрымаю, таму што у мяне псіхалагічны стан гэта мая ўжо 3-я альбо 4-я эміграцыя. Я сола-маці ў эміграцыі. У мяне не так-то ўсё проста ў жыцці. Я магла б жыць іншае жыццё, але ж вось яно такое. І гэта такі складаны лёс. І я ведаю, што шматлікія таленавітыя журналісткі, я не пра сабе зараз скажу то, што я не журналістка ўвогуле, але шматлікія прафесійныя журналісткі зараз думаюць аб тым, каб сысці ў бізнес, каб сысці ў камерцыйную галіну. І гэта будзе вялікая страта для беларускіх медыа. Вялікая, таму што застануцца тыя, хто будзе крычаць друг на дружку. І вось шматлікія эмпатычныя, вельмі зацікаўленыя, таленавітыя жанчыны сыйдуць з гэтай галіны. Гэта праўда, перавучваецца і на IT, і куды заўгодна сыходзяць жанчыны з журналістыкі. І, на мой погляд, гэта будзе такая катастрофа. Гэта праўда. Часам у кулуарах канферэнцый розных, мужчыны ў касцюмах, пры гальштуках, размаўляюць пра нейкія свае тэмы, потым да іх падыходзіць жанчына, і раптам з нейкай сур'ёзнай тэма становіцца нязмушанай, лёгенькай. Вось што можна сказаць пра такіх мужчын? Ты кшталту, ось прыйшла жанчына, што з ёй пра нешта там важнае, сур'ёзнае разважаць, да? Вось што можна пра іх сказаць? Чаму так адбываецца? Ведаеце, што першае казалі пра мяне, калі я прыйшла ў этэр звычайнай раніцы, вось пасадзілі прыгожую лялечку. У нас столькі каментароў зараз пра гэта. Дзякуй вялікі. Не тое, што гэта было непрыемна, калі табе не... Але ж у розных выпадках было, як каментавалі маё і непрыгажосць, і то, як нескладна, і то, як
неакуратна, неяк так. Ну, вось розныя былі каментары. І для мяне і добрыя, і злыя каментары пра маю вопрацу, пра тое, як я выглядаю. Гэта каментары, якія, ну, яны... Ну, што мне з гэтым зрабіць як прафесіяналу, як мне вам падсвяціць, што я вось тут не як ваза прыйшла. Я не кубачак прыгожы. Я прыйшла размаўляць з вами пра вельмі важныя справы, якія вось для мяне вось існуюць праблемы, я хачу з вами пра іх пагаварыць, паразмаўляць. Гэта называецца дображелательны сексізм, як мы перакладзем гэта? Так, зараз перакладзем. Божа, що, пачынаецца ступор. Дапамажыце, калі ласка, гледачы. Добразычлівы сексізм, дакладна. Так, калі гэта, ну, шмат хто можа сказаць, ну і што гэтым дрэннага? Табе ж ад гэтага заробак не зніжаюць, але ж зніжаюць. Ёсць даследаванні, якія кажуць, што вось такі від сексізму, ён на самой справе вельмі такі небяспечны, таму што вось калі ты пачынаеш з гэтага, вось калі жанчыны такія, ну, такія прыемныя, прыгожыя, яны нашы кветачкі, яны ж нашы уці-пуцічкі. І вось гэта так абескуражвае, ну, то бок ты не можаш нічога сказаць такога, ну, вось, будзеш клятай феміністкай, якая, не трэба мяне тут. А з другога боку з гэтага ўсё пачынаецца, таму што калі жанчыны такія нашы кветачкі, ну, то бок мы іх павінны іх абараняць. Так, мы павінны іх неяк, ну, не застаўляць шмат працаваць, дапамагаць нашым жанчынкам. А калі гэта адбываецца, то, ну, то бок, а хто абараняе? Таму трэба больш заробкаў. Хто дапамагае? Таму трэба больш заробкаў. Ну, вось, калі жанчына ўпрыгожвання калектыву, так упрыгожванню калектыву, ну, как бы не трэба падымаць заробкі. Навошта? Яны вось існуюць. Упрыгожванне не павінна быць агрэсіўным ці абараняць свае правы. Так, я хотела сказаць, тут завага такая, типа, Марына прыйшла жаліцца на Еўрарадыё. Гэта неправда, таму што мы з Марынай дамовіліся пра гэты эфір яшчэ 3 тыдні таму, і просто так супала, што вось чалавечае жыццё, драмы разгортваюцца ў нас кожны дзень. Ну і чаму б урэшце рэшт не пажаліцца, правда? Але гэта насамрэч мы проста размаўляем пра рэчы, якія адбываюцца тут і цяпер. Тут яшчэ пытаюцца, ці значыць гэта тое, што Марына можа сысці, бачце, з абычнага утра, перажываюць за вас. Так. Дайце жанчыне адбойны малаток і кайло, у жанчыны здароўя не хопіць на гэтую працу. Ну, вы ведаеце, у Беларусі ж дагэтуль ёсць гэты спіс забароненых прафесій, амаль 100 прафесій, і было такое вельмі цікавае даследаванне. Нават не даследаванне, а такі артыкул пра то, як жанчыны ў Расіі і Беларусі працуюць у шахтах, але, ну, нелегальна. Як гэта можна абысці гэтыя правілы? Па-першае, жанчыны з Расіі могуць працаваць у шахтах Беларусі, жанчыны з Беларусі могуць працаваць у шахтах Расіі. Па-другое, іх могуць афармляць як такі, як клінераў, уборшчыц. Ну так, прыбіральшчыкаў. Такі персанал, які вось дапамагае. І што гэта значыць? Што жанчыны зарабляюць менш мужчынаў, якія працуюць у шахтах, і іх праца небяспечна. То бок, калі мужчына працуе ў шахце, то ў яго ёсць некае страхаванне жыцця, ну, так будзе, так? Страхаванне? Так, страхаванне. І ў яго ёсць, ну, такая ахова працы. Вось усё існуе. Але у жанчын, якія працуюць на вось такіх секретары, вось яны убіральшчыцы, але ж працуюць у шахтах, яны ніякай аховы здароўя там не існуе, ніякага страхавання жыцця не існуе. І гэта вельмі складаныя пытанні, таму што яны не могуць, ну, ім ніхто не зможа дапамагчы за грошы дзяржавы, калі нешта здарыцца. Але ж жанчыны працуюць у шахтах таксама ў Беларусі, таму што ў некаторых рэгіёнах няма іншай працы. І што здарылася, калі жанчына вось была навіна цудоўная некалькі год таму, жанчына ўпершыню, я не ведаю, ці ў Беларусі могуць зараз жанчыны кіраваць тэхнікамі ў метро?
Я таксама не ведаю, але, здаецца, не было такіх прэцэдэнтаў. Калі гэта адбылося ў Расіі ўпершыню, калі жанчынам дазволілі, шматлікія былі жарты цудоўныя. Як так здарылася, што, ну, прабачце, вагіна не перашкоджвае прафесійнаму важдзенню гэтага цягніка. Цудоўна. І некаторыя мужчыны пісалі: «Нё, ніколі больш не сяду ў метро». Дзякуй. Менш будзе дамаганняў нейкіх да жанчынаў і сексізму ў метро. У нас яшчэ ёсць данаты. Вялікі дзякуй, Міх. Так, вам, Марына, адказ. Дзякуй за адказ. Як Марына ставіцца да даследавання Клаўдыі Голдзін, за якое ёй далі Нобелеўскую прэмію. Кажуць, гэта комплекснае даследаванне, якое значна змяніла падыход у гендерных даследаваннях. Ну, яна даказала, наадварот, што гендерная розніца ў заробках існуе. І яна паказала, як гэта можна з розных бакоў лічыць. Ну, вось ёсць з уплывам там прафесійнай галіны ці без уплыву, вось ёсць такія з карэкцыі гэтыя даследаванні ці без карэкцыі, але ж яна даказала, што гэта гендерная розніца ў заробках існуе і за гэта атрымала Нобелеўскую прэмію па эканоміцы. Таму мне вельмі падабаецца гэта даследаванне, гэта вельмі важна, што яе ацэнілі і што ёсць Нобелеўская прэмія, таму што у мяне быў до вайны быў кансалтинг і до эміграцыі по гендернай роўнасці на працоўным месцы, і шматлікія мужчыны, працадаўцы, пачыналі са мной такую дыскусію, нават нейкі дамовы пра праграмы на працоўным месцы толькі пасля таго, калі я пранасіла статыстыку, даследаванні ніякіх-то там вось жанчын у ООН или яшчэ не ў грамадзянскіх арганізацыях, а мужчынаў вось у вялікай кансалтынгавай чацвёркі, у Сусветным банке, вось Давоскі форум. Супер, вось калі ты адтуль прыносіш, што вашыя мужчыны таксама ведаюць, што гэта існуе. Так. Калі жанчыны кажуць: «Ай, брехня, прыдумалі нешта гэтыя феміністкі кляты». І вось калі такія даследаванні получаюць, зарабляюць, так, іх падтрымліваюць, у тым ліку Нобелеўскі камітэт, гэта вельмі важна для нас, таму што гэта не нейкія міфы, не казкі, гэта ўсё існуе, і вось яно ёсць на лічбах, мы можам гэта паглядзець. Марына, на ваш погляд, наколькі сярод беларусак распаўсюджаная мізагінія, так, то бок, адносіны адной жанчыны да іншай і прыніжэння нейкіх поспехаў і гэтак далей. Ці ёсць гэта ў нас? Гэта ёсць, гэта вялікая праблема, яна існуе. І гэта ж самае балючае, у адзіным выпадку, калі гэта мужчыны неяк абразіць цябе. Яны іншыя, яны не ведаюць наш шлях, не ведаюць, як складана нешта дабіцца ў гэтым жыцці. Але ж калі гэта робяць жанчыны, якія ведаюць, як гэта ўсё, які гэта складаны жаночы шлях у эміграцыі, жаночы шлях вось у галінах, якія доўгі час былі мужскімі. І калі жанчыны абразяць другіх жанчын, гэта вельмі така балюча. І гэта існуе таксама таму, што вось такое, прабачце мне гэты каментар, постсавецкае такое мышленне, таму што вось былі гэтыя міфы, таму што на 10 дзяўчын, 9 мужчынаў, і вось гэта... Канкурэнцыя такая. І канкурэнцыя, гэта пачалося, многія даследавальніцы і даследаванні кажуць, што пасля Другой сусветнай вайны, таму што шмат мужчынаў было забіта, таму была нейкая барацьба за мужчыну храмога, касога, але ж вось каб быў бацька ў дзяцей. І таму вось была нейкая канкурэнцыя за мужчынаў, але ж гэта ўжо даўно не так. Калі паглядзець на статыстыку, так, у нас так, больш жанчынаў, але ж толькі ў адной катэгорыі. У катэгорыі дарослых жанчын, таму што мужчыны жывуць на 10 лет менш, а жанчыны вось дажываюць. Таму там так, вось ёсць розніца, што жанчын больш, але ж новае пакаленне мужчын, калі я не памыляюся, трошачку, нават больш, альбо вось прыкметна аднолькава. І гэта ўжо павінна было сысці. Але ж стэрэатыпы, калі мы з імі не змагаемся, калі мы вось гэты міф не рэканструем, не даём яму ніякую замену, то ён існуе і будзе існаваць на гэтых рэльсах. Таму што вось у нас зайшоў савецкі кінематограф, але ёсць вось
прабачце, тупыя расійскія фільмы, серыялы гэты на тэлеканале хатні, нейкі дамашні, так, якія вось яны на гэтых жа рэльсах едуць. Пра тое, што две жанчыны за аднаго мужчыну, і вось яны неяк друг другу палкі ў калёс уставляюць, і вось нейкія козні там строяць. Ну, такога можа ўжо і не існаваць, альбо не так гэта распаўсюджана, як это на самой справе, як это паказваецца ў гэтых серыялах. Ну, нас трэба вывучаць, нас трэба асвета пра тое, як я вось на сваіх лекцыях і трэнінгах кажу, што жанчынам патрэбны іншыя жанчыны, без канкурэнцыі, з падтрымкай. У мяне зараз, нягледзячы на тое, што у меня есть партнёр, ну вось у меня есть такі чалавек, які за мной можа, вось, не знаю, прыйсці, выратаваць мяне. У мяне на крытычным, на экстранным наборы кантакты жанчын. Я ведаю, што калі нешта здарыцца, яны заўсёды будуць побач. І гэта вялікая... Я так сабе удзячная за гэта, таму што гэта такая падтрымка, гэта такая сіла за мной. Жанчыны, з якімі вы сябруеце, без вось гэтай канкурэнцыі, без гэтых плётак. Вось гэта падтрымка, гэта так круто. За мной вялікі круг жанчын. І гэтай жанчыны за мной вось сцяно. І я нават зараз і дачку сваю гэтаму вывучаю, таму што нас трэба вучыць сябраваць. Гэта складана, вось быць эмпатычнымі, умець камунікаваць, таму што гэта тоже умець слухаць, не толькі казаць нешта. Гэтаму ўсяму трэба вучыць нас з дзяцінства, і лишь і дарослых таксама. Зараз трэба гэтаму вучыць. Из дарослых можа і... Ну, хотя да, дзеці ж таксама вырастуць аднойчы. А еще можно провести исследование, как ЛГБТ влияет на рост падения населения. Было бы очень интересно Марину послушать, что она думает об этом. Ну, глядзіце, мы ўсе ў дэмаграфічнай жопе, ну, дупе, да, знаходзімся. Не толькі Беларусь, а шматлікія краіны. Вось у Беларусі зараз забаронены ЛГБТ бракі. Вось як гэта ўплывае? Вось зараз забаронена. Ці дэмаграфія там нейкі рост, фейерверк дэмаграфічнага? Не, нічога. Дэмаграфія, яна... Чаму жанчыны часцей за ўсё делают аборт? Ці вы ведаеце, хто часцей делает за ўсё аборт? Аборт робяць жанчыны, якія замужам, у якіх ёсць мінімум одно дзіця. Таму што часцей за ўсё по даследаванням жанчыны гэта робяць ці з эканамічных праблемаў, таму што яны ведаюць, колькі каштуе выхаваць дзіця. І яны ведаюць, што многія з іх застануцца адны з гэтым. Адны на адзін на адзін. Кожны другі брак закончваецца разводам зараз. Ну, шлюб, кожны другі шлюб. А другая прычына у сюрпрайз, у палітыцы, таму што гэта небяспечна зараз ражаць дзяцей у Беларусі. Ну і беларускаму эміграцыі таксама, таму што, ну, вы ведаеце, мы у такіх абставінах зараз, што шматлікія мои падругі, хто і хацеў бы дзяцей уже зараз, але ж яны, ну як гэта можна, як? Ну, так мы ў такіх умовах зараз, што тут сабе бы выратаваць, выхаваць і выкарміць, якія ўж дзеці. І у дэмаграфічных праблемаў ёсць канкрэтныя прычыны. І зусім не ЛГБТ. І зусім не ЛГБТ. Больш таго, у Беларусі дагэтуль існуюць дзецкія вось гэтыя дамы, так, дзіцячыя дамы. Там шмат ёсць дзяцей. І больш за той, каб вы зразумелі, што ЛГБТ вось пары, якія могуць вось браць дзяцей, ратаваць іх з гэтых дзіцячых дамоў, ці неяк іншымі справамі спрабаваць выхаваць дзяцей, у вас можа і мы бы паглядзелі, як гэта адбылося, можа бы і дэмаграфія у іншы бок уже накіравалася. Так, Марина, будем заканчивать. Давайте скончим. Белорусы сексисты? Не ўсе. Але ж існуе. Ну, гэта праблема існуе. Мы не адзіныя ў гэтым, на жаль. Ну, поляки таксама, не без гэтага. Мы тут ужо назіраем.
І не існуе ніякай вось гэтай цудоўнай таблеткі, якая бы пазбавіла нас ад гэтага. Ну і вы вось зараз мы наблюдаем гэта, мы видим, як кансерватыўны бок скатываюцца шматлікія краіны, не толькі Амерыка, не толькі, але ж і некаторыя еўрапейскія дзяржавы. Ну гэта вялікая праблема. Так, у нас нейкі такі кансерватыўны накірунак зараз. Гэта праблема. Будзем глядзець, што далей, але ж працаваць трэба. Трэба працаваць, занимацца асветай, занимацца праектамі, вырабляць нейкія правілы і не чакаць ніякага добрага часу да гэтага. Ніколі не будзе гэтага цудоўнага, ідэальнага часу. Ніколі. Але ж мы павінны займацца зараз, таму што вось калі прыйдзе вось гэтая фортачка, акно магчымасці, мы павінны ўжо прыйсці падгатоўленыя з нейкімі правіламі, з нейкімі прынцыпамі, на якіх будзе пабудавана наша дзяржава. І гэтыя прынцыпы павінны улічваць і жанчынаў. Мы неяк палова насельніцтва. Так здарылася. Давайте ведаеце, чым скончым. Вы учора спрабавалі Канстанціну давесці, што калі б Лукашенко плакаў, мог заплакаць на публіцы, Беларусь была б іншай краінай. Давайте распавядзем, чаму. Я лічу, што калі для мужчыны ён і сабе, і іншым дапускае, што яны могуць быць рознымі, не толькі сільнымі, з кулакамі і танкамі, але ж і даваць слабіну, і паказваць эмоцыі, і быць эмпатычнымі, і быць неравнадушнымі, неабыякавымі да нейкіх праблем, то мы бы жылі ў іншай краіне. Таму што, ну вось, ні Лукашенко, ні Путін не могуць заплакаць. Зеленскі можа заплакаць. Таму што, ну вось, калі чалавек, ён чалавек упершыню, не нейкі недасягальны лідар, ідэальны вось на партрэтах у класе, а чалавек упершыню, так гэта другое. Таму мы можам пабачыць, я не ведаю, там, прэм'ер-міністра Польшы на лесапедзіке, а Лукашенко не можам. Вось, ну, просто без світы. Так? І то з шматлікімі іншымі палітыкамі еўрапейскімі. Мы павінны разумець, што прэзідэнт – гэта чалавек, які на некаторы час прыйшоў, каб, ну, вось, папрацаваць, а потом зайшоў на лесапедзіке, укаціў, а не сильная, магутная рука, якая прыйшла і не зайшла 30 гадоў. Таму што калі вы чакаеце і жадаеце гэтую сильную руку, а самі нічога не хочаце рабіць, то ну, вось яна і прыйдзе і не сойдзе больш. У нас павінны быць эмпатычныя, настаяшчыя вось людзі ва ўладзе, людзі чалавечыя з эмоцыямі, неабыякавыя. Таму што калі абыякавыя, калі без эмоцый, тады вось 30 гадоў, дзякуй, уже наеліся. Дзякуй, Марына, вам таксама. Я нагадаю сябры, што гендерная даследчыца, экспертка, пісьменніца, вядоўца ютуб-канала «Обычное утро» Марына Ментусова. Сёння была нашай госцяй. Праз 12 хвілін тут з'явяцца фотографы Канаплёў Ледзік. Заставайцеся з Еўрарадыё. Я, Маша Калеснікава, з вами развітваюся. Дзякуй.